Біблія для маленькіх. Новы запавет. Грошы ў рыбіне. Быў час збору падаткаў на святыню. Гэтыя грошы былі патрэбныя на рамонт святыні. Збіральнікі падатку прыйшлі да Пятра і спыталіся: «Ці заплаціць Ісус падатак на святыню?» Пётр адказаў: «Вядома, заплаціць». Пасля гэтага Пётр спытаў Ісуса, што рабіць. Ісус адказаў яму: «Хоць я сын Божы, але дам падатак. Ідзі, злаві рыбу, зазірні ёй у рот, і там знойдзеш манету. Вазьмі манету і аддай збіральнікам падатку. Гэтага хопіць і за мяне, і за цябе». Пётр злавіў рыбу, адкрыў ёй рот і знайшоў там манету. Гэтага акурат хапіла, каб заплаціць падатак.